есть. Наступний артикул журналістки Тамари Крученка про Зареччя має назву «І днюю, і ночую тут з 1948 года». Кравченка Алена Федоровна. Процитуємо. У двары сям'ї Кравченка вельмі узрадувала сустрэча з ветэранам працы Аленай Федоровнай 1924 года нараджэння. Яна у свае 95 гадоў без акуляраў, седзячы ў цяньку, вязала шерстяныя шкарпэткі праўнуку Назару, які прыехаў на канікулы з Бабруйска. Падчас Вялікай Айчыннай вайны яна была сталай дзяўчынай, былі ў бежанцах. Працавала на падрыхтоўцы аэрадрома, які вызвалілі пад Бабруйскам. Праз парычы вярталася дадому разам з зямлячкамі. Раку пераплыць было складана, на лодках народу многа, трупы забітыя па беразіне плылі, дапамог салдацік. Ад яго і даведаліся, што вёскі нашай няма, толькі зямля ды неба засталося. Прыйшла ў сваю карму, а там, дзе хоць бы дрэўца якое цэлае. У Зарэчча замуж пайшла ў 1948. Мясцовыя казалі: «Ды хіба ж яна такая прыгажуня тут жыць стане? Пераначуе, мабыць, толькі». А я 71 год у Зарэччы. Усяго было. Працавала, ездзіла на заробкі на Ўкраіну, у Ровенскую вобласць. Наймалася ў людзей жыта жаць. За дзень плацілі пуд зерня. А як пайшлі дажджы, ткала. Дык гаспадыня сабрала суседак, каб дзівіліся на маю працу. Ткацтвам яшчэ ў дадатак 5 пудоў зарабіла. І пра гэтую гераіню ёсць што дадаць нашай Людміле Фёдоровне. Яна з ёй сустракалася 6 гадоў назад, ужо пасля напісання артыкула. Да, кніж у зборніку вайшло, вона такая на том слайдзе, а я вот такую, это я яе з фотаздымак зрабіла, там недзе са мной яна ёсць. Я з ёй пазнаёмілася, калі ёй ўжо быў 101 год, і я туды ішла ў Зарэчча з такім, як сказаць па-беларуску, не ведаю, з апасеннем, да, што, чалавеку 101 год, наколькі там усё атрымаецца. З дачкой дамовіліся, што я прыйду. Я прыйшла, яна задрамала, дачка кажа: «Мама, да цябе прыйшлі». Бабушка тут жа падхапілася да стала падайшла, села, і, разумеючы, што яе праблемы са слыхам, яна гаворыць на дачку: «Сядай, талмачом будзеш». То есть, калі я што не зразумею, так яна мне патлумачыць. Бабулька мяне зачаравала, гэта нічога не сказаць, цудоўная. Бабушка такіх мала. Вось, а малітвачку яна мне дазволіла запісаць 2 хвіліны малітвы Мікалаю Угодніку, яна ёсць на ютубе, на маім канале. Это просто песня. Яна гаворыць як па-пісанаму. Бабушка за нейкі там час, пакуль я была, я хвалявалася, записывала тут нешта, і на дыктафон не дагадалася включыць на телефоне хаця бы дыктафон. І потым яна ўжо ўсё мне распавяла пра сваё жыццё, шмат чаго, яно тоже таксама ёсць в открытом доступе. І яна гаворыць у канцы: «Ну вось, она мяне на вы, я вам сваю душу адкрыла, а зараз вы, хто вы, адкуль вы, дзе працуеце?» Яна пра мяне распытвае пра маю сям'ю, дзеці там, унукі. А потым стала пытаць пра тых людзей, якія зараз у Дуброве, а гэты, з кім яна калісьці працавала. Я настолькі была ўражана, што бабушкі 101 год, а яна полностью адэкватна гаворыць. Вось, але шкада, вось зусім недавно, яна 22 студзеня уже гэтага года, яна пайшла ў лепшы свет на 102 годзе жыцця. Бабуля Алёны не стала, але яна засталася ў нашай памяці. Гаворыць, што пасля смерці чалавека застаецца 2 даты. Дата нараджэння, рысачка і дата смерці. Дык вось, у нашай гераіні у гэтую рысачку змесцілася доўгае, годнае жыццё цягам у 100, больш чым 100 год, 102 гады. Вось нейк так. Наша поведь пра кнігу падыходзіць да заканчэння. Навуковае выданне «Светлые дали роднага краю. Народная духовная культура Светлагорскага района» у серыі «Моя малая радзіма» аб'ёмам больш за 300 сторонак. Шкада, што тыраж усяго 99 экземпляраў. Яе няма ў вольным продажы, толькі ў бібліятэках і ў тых, каму падарылі, раздалі. Няхай будуць светлымі далі нашага роднага краю. Дзякуем усім за ўвагу. А зараз традыцыйна фота на памяць.
вам расказаць пра кнігу. І я вельмі спадзяюся, што гэта ў нас атрымалася, што вы зацікавіліся гэтай кнігай. Шкада, ведучая сказала, што няма ў вольным продажы. 99 экземпляраў выдаў райвыканкам. Вось каму. Так, 99, я не ведаю, чаму не 100. Мабуть, гэтая лічба промоушен, да, 99 копеек. Здаецца, што гэта мало, это не 2 рубля, это рубль 99. Не так. Вось што здолелі, падрыхтавалі для вас. Хацелось бы, конечно, больш людзей пачула, гэта пабачыла. Дзяўчынкам дзякуй вялікі, вельмі цудоўна. Вядома, што яны вучыліся, гэта іх прафесія. Я гаварыць вообще не, але люблю. Але люблю. Вось. Дзякуй вялікі ўсім. А зараз нам бы фотасесію красивую зрабіць.